Добрый дзень, паважаныя сябры. Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа выходзіць у онлайн. Сёння мы рады прадставіць вам нашу выставку «Шаршна класіка», якая адкрылася ў нашым музеі да Дня гумара. Мы спадзяёмся, што трошкі гумару разам з малавядомымі фактамі ў нашым класіку гэта тое, што будзе вам цікава. І калі падчас прагляду відэо у вас ваш настрой палепшыцца, а на тварах будзе часам з'яўляцца усмешка, мы будзем толькі радыя. Якім вы уяўляеце сабе Якуба Коласа? Я думаю, што, напэўна, прыблізна вось такім, як на гэтай мастацкай работе нашага цудоўнага мастака Валентина Викторовича Волкова. Якуб Колас выглядае такім сталым, сур'ёзным, напэўна, такім, якім і павінен быць народны паэт Беларусі. Прыблізна такім ён глядзіць на нас са сторонак падручнікаў, з класічных работ іншых мастакоў. Але сёння нам хацелася б паказаць вам Коласа зусім іншым. Смешным, нечаканым, па-сяброўску іранічным. Вашай увазе мы прадстаўляем шаржы на Якуба Коласа. Увогуле шарж – гэта вельмі цікавы жанр. Шарж – гэта малюнак-жарт, які показвае асобу, на якую створана гэта мастацкая работа, неяк так гратэскна, у перабольшаным выглядзе. Аднак гэта заўсёды добры смех з той асобы, якая прадстаўлена на графічнай работе. Таму пераходзім да нашых шаржаў. Па-першае, мне б хацелася сказаць, што эпіграфам да нашай выстаўкі з'яўляюцца вершаваныя радкі, якія напісаў малодшы сын Якуба Коласа, мой дзед Міхась Канстанцінович Міцкевіч. Яго пяро было іскрыстым, што дала ежу для шаржыстаў. Прайшлі гады, і неўзабаве з'явілі шаржы на выставе. Вось і мы прадстаўляем вам нашы шаржы. Першы шарж, які б нам хацелася вам паказаць, гэта шарж Янкі Кашкеля. Ён выйшаў у 1927 годзе ў газеце «Звязда». Цікава, што Янка Кашкель стварыў шаржы не толькі на Якуба Коласа, аднак яшчэ і на яго лепшага сябра Янка Купалу, на вядомага мовазнаўцу Язэпа Лёсіка, а таксама на беларускага паэта і публіцыста Владзіміра Дубоўку. Шарж уражвае тым, які вобраз Якуба Коласа. Ён надзеты ў сялянскую вопратку, кажух, валёнкі, на ім зімовая шапка. Тое, што ўражвае, гэта позірк Якуба Коласа, які нібы глядзіць прама на цябе, заглядае ў душу і, мабыць, можа даведацца аб тым, аб чым ты думаеш. Яшчэ адзін шарж, які б нам хацелася б вам паказаць, гэта работа савецкага графіка-карыкатурыста Барыса Івановича Антановскага. Цікава, што гэты шаржыст спачатку атрымаў юрыдычныя веды, а потым ужо пайшоў вучыцца на мастака ў Адэсе, скончыў мастацкія курсы ў Адэсе, стварыў некалькі альбомаў шаржаў, а потым супрацоўнічаў з такімі выданнямі, як «Кракадзіл», «Сміхач», «Бегемот» і іншымі. Гэты шарж на Якуба Коласа ён стварыў у 1934 годзе. Нагодай быў першы усесаюзны з'езд пісьменнікаў, у якім Колас удзельнічаў. На гэтым з'ездзе ён выступаў з прамовай пуці беларускай літаратуры. Гэты матэрыял быў надрукаваны ў газеце «Ізвесце» разам з такім цудоўным шаржам. А таксама нам бы хацелася паказаць фотаздымак, дзе Колас сярод беларускіх пісьменнікаў разам з Максімам Горкім, які быў ініцыятарам з'езда, з такі цікавыя матэрыялы. У 1936 годзе, да 30-годдзя літаратурнай дзейнасці Якуба Коласа, у газеце «Лім» выходзіць вось гэта мастацкая работа. Гэта шарж на Якуба Коласа Галіны Дакальскай, беларускай мастачкі. Цікава, што є такая творчая сям'я, бо яе сястра вядомая артыстка Купалаўскага тэатра, вядомая па сваёй ролі, па ролі Паўлінкі. А шарж гэты цікавы тым, што такі вобраз Якуба Коласа незвычайны, класік прадстаўлены з вудаю, з чупаком за плячыма, з нізкай грыбоў.
Ну а перад ім парад яго герояў. Мы можам убачыць дзеда Талаша, тоўстае палена, савося распусніка, міхасёвай прыгоды. Ну і ёсць некалькі персанажаў, якія нам яшчэ патрэбна высветліць, хто гэта дакладна. У газеце «Літаратура і мастацтва» выйшаў і яшчэ адзін шарж на класіка. Гэта навагодні шарж Анатолія Валянціновича Волкова. Колас тут такі задуменны, трымае сунічкі ў руках. Вось, скажем аб тым, што Анатолий Валентинович Волков намаляваў не толькі гэты шарж, аднак з'яўляецца ілюстратарам многіх твораў Якуба Коласа, вось як, напрыклад, паэма Якуба Коласа «Новая земля». Вось гэта выданне ляжыць таксама у вітрыне, прадстаўлена тут. Яшчэ адзін цікавы шарж, які нам бы хацелася вам паказаць, гэта работа Сергея Рыгоровича Романова. Шарж вельмі цікавы, яго можна разглядаць вельмі доўга, бо ён створаны адразу на групу беларускіх пісьменнікаў. Выйшаў ён да 30-годдзя БССР. На ім мы бачым калгас «Новая земля», ім кіруе Якуб Колас. Ён выступае на паседжанні ў рыбаковай хаце перад героямі сваіх твораў і чытачамі. Мы можам убачыць многіх беларускіх паэтаў, напрыклад, Петруся Броўку, які ідзе з вялікім партфелем з роднага дома да роднай хаты, каб адтуль аглядаць родныя берагі, на якіх буйна красуе беларуская літаратура. Мы таксама можам убачыць Аркадзя Куляшова, які капае новае рэчышча, імкліва нясе Івана Шамякіна глыбокая плынь. Максім Танк пасадзіў на кургане дрэва, на якім выраслі яго творы, паэма Янук Сяліба, зборнік вершаў «Вастрыце зброю». На граніцы нясуць варту нёманскія казакі Янка Брыль і Янка Маур. Іх са свайго бліндажа перасцерагае Міхась Лынькоў. Пільней трымайцеся на граніцы, навальніца яшчэ не скончана. Шарж можна разглядаць вельмі доўга, бо на ім намаляваны многія беларускія пісьменнікі, ёсць звароты да іх твораў, што сведчаць аб тым, што мастак быў добра знаёмы з беларускай літаратурай. І гэта вельмі радуе.